Віктар Шаляговіч і Аляксандр Загаруйка на ўборцы бульбы не пачаткоўцы. Тэхніка падрыхтавана, надвор'е пакуль спрыяе. Галоўная задача цяпер – убраць якасна. Наблюдаю, чтобы все транспортеры работали так, как надо. Это же земля, камень, железо какое попадается. Чтобы все работало. Сложность может погода поменяться, дожди там. Трудно, если грязь. Всё. Сейчас пока нормально. Ну, погода позволяет. Делаем все, чтобы было качественно и вовремя. Зараз убіраюць раннія гатункі – ледзі Скарлет, Гала, Каломба. А ўсяго ў Моталі вырошчваюць каля 20 разнавіднасцяў бульбы. Зараз тэмпы ўборкі толькі нарошчваюцца. У дзень збіраюць каля 600 тонн. На данном поле произрастает сорт голландской селекции «Леди Розетта». Это у нас он считается чипсовым сортом. Содержание крахмала в нем от 14 до 22%. Ну, средняя урожайность около 300 центнеров его. По вкусовым качествам как бы неплохой является. Не менш важна не толькі сабраць, але і захаваць. Бульбасховішча разлічана на 4000 тонн. Спачатку яе сартыруюць, потым прасушваюць на працягу 10 дзён. Пасля бульбу астужаюць і закладваюць на захоўванне. Для адкрытага акцыянернага таварыства «Аграмоталь» бульба – адна са стратэгічных культур. У гэтым годзе пасяўная плошча 450 гектараў, 115 ужо ўбралі, валавы збор 15 тысяч тонн. Асноўны спажывец – Расійская Федэрацыя. Урожайность порядка 370 центнеров с гектара, что я считаю, в принципе, неплохо. У нас есть постоянные контакты и связи, уже такие сложившиеся, с Санкт-Петербургом. Мы им продаем картофель только один, полированный, мытый картофель. У маштабе рэгіёна уборка бульбы толькі пачынаецца. Убрана каля 300 гектараў. Усяго ў вобласці пад гэтую культуру адведзена каля 5000. Яўгенія Мароз, Марыя Кобец, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».